Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта ж колькі мы ўжо не бачыліся. Вось гэта я блогер. Вось гэта рэгулярныя відэа. Мільгануў недзе калісьці неголеным мужным тварам. І ўсё, падпісчыкі ўсе да мяне. Гэта толькі спачатку здаецца, што такая блогерская праца, яна нейкая несапраўдная, несур'ёзная, нават нейкая забаўляльная. Але я кажу, не. Вось на першы погляд, што тут складанага? Шукай сабе прыгожыя картынкі, манціруй ды выкладывай. Але тут таксама трэба працаваць, а галоўнае думаць. А вось з гэтым у маёй мясцовасці, да і не толькі ў маёй, існуюць праблемы. Калі падрабязней, трэба, каб нехта прыйшоў, пакіраваў, паказаў напрамак. То бок, усё як заўсёды, ну і даволі працяглы перыяд. Вось, ведаеце, пасля такога выхавання даволі цяжка сябе перабудоўваць. Але чалавечае жыццё гэта такая справа да падзей, якой ніяк нельга спазніцца. І таму кожны чалавек застаецца асобай, не гледзячы ні на што. Ці не? Але зноў з мяне палілося. І каб вы не перагарнулі старонку, некалькі хвілін відэа да прагляду. Ну, каб вы не думалі, што я ўвесь гэты час купаюся у промнях сваёй славы і нічога не раблю. Ну, каго што, а мяне ўлетку вельмі клапоціць нарыхтоўка сена. Тым больш, калі ўсё скасілі, яно нават падсохла, і табе ветліва прапануюць неадкладна яго забраць, ці ўсё папаліць. Я так думаю, што большасць з вас, пачуўшы такое, таксама панесла б гэта багацце да сябе. Нават калі б гэтым сенам не было каго карміць. Хто ведае, як яно далей? Тым больш ёсць такая дапамога. Ну, вы самі бачыце. Ці можна дамовіцца з маім жалезным конікам і за чарачку паліва, ну, добра, за 2 чарачкі паліва ён на нейкі час дазволіць уключыць аўтапілот. Але што гэта я ўсё пра працу ды пра працу, як быццам няма ў мяне іншых спраў. Божачка, а чый жа гэта такі плот? Хто гаспадар гэтага помніка архітэктуры? Не, ну гэта ж трэба такім быць, а? Як так не звяртаць увагі на твар сваёй сядзібы? А ну-ка, зараз паглядзім, які тут будзе нумар. Ой,
Ой-ой-ой! Дык гэта ж мой дом. Людцы, я зусім запамятаваў. У мяне ж няма часу тут рабіць. Вунь, гаспадарка якая. Грошай не хапае. І ось тут, на гэтым самым месцы, з надыходам раніцы, па ўсім законам жанру павінен быў з'явіцца новы плот. Ну, не зусім новы. Такі вось новы стары. Планавалася адрамантаваць тое, што ёсць. Матэрыяламі, якія ёсць. І ўвогуле, каб уся гэта справа як мага менш каштавала. І, напэўна, усё б урэшце рэшт здзейснілася. Але ж мы краіна малака і яек. І шмат чаго яшчэ. І таму я зусім не здзівіўся, калі знікла святло ў хлеве. Трэба шукаць спецыяліста. Магчыма падумаць, што ў нашай вёсцы гэтых спецыялістаў столькі ўжо, столькі, што ўсе бягуць да цябе і спатыкаюцца. Трэба дзейнічаць неяк інакш. Чароўная абстрычка пальцамі. І перад вами стаіць ужо незвычайны вясковы жыхар бамжацкай знешнасці, а самы сапраўдны электрык. Ён нават упэўнена можа казаць: Так, паглядзім. Так, на мой першы дылетанцкі погляд, нічога не зразумела я тут не бачу. Так, фаза ёсць. Так. 0. Трымаецца. Так. Так. Усё працуе. Вось ён хлеў. Пункт Б. Так. Фаза ёсць. Ёсць. Так. А святла няма. І зямлі таксама. Ага. Нешта згубілася ў дарозе.
Ну, вось яно як. Дарэмна я лічыў, што ўсё прадугледзеў. Вось ён і 0, вось яна і зямля. Ай, а ў нейкага пацучка былі вельмі острыя зубкі. Не, ну што не відае абавязкова якія-небудзь праблемы. Ты ж жывеш у такім месцы, ну, адпачывай. Не, кожны дзень нешта трэба. Ну, патэлефануй, прыедуць людзі, зробяць. Вось прыкладна так разважае мой старэйшы сын. А як вы думаеце, паважаныя гледачы? Напішыце ў каментарыях. А я ўжо не ведаю, які раз паўтару недрукаванае правіла. Вашу працу за вас ніхто рабіць не будзе. Асабліва тут, у вёсцы, дзе жыццё ўсё расстаўляе па сваіх месцах. Дзякую за тое, што дачакаліся, даглядзелі гэта відэа і, можа, дзесьці нават усміхнуліся разам са мной. Калі ёсць жаданне, заставайцеся на канале. Нагадваю, мяне завуць Сяргей, канал Хронікі з краю. Да пабачэння, паважаныя гледачы, да новых сустрэч!